Сотні тысяч за лояльнасць. Стала вядома, колькі бонусных выплат атрымаў у 24-м годзе генеральны дырэктар Беларускалія Іван Галаваты. Закрытыя звесткі атрымаў рабочы рух, і сумы ўражваюць. Напрыклад, у лістападзе Галаватаму быў выдзелены кароткатэрміновы бонус за трэці квартал 24-го года. Толькі гэты бонус быў памерам у 21 519 рублёў, а агульная сума выплат у 2024 годзе склала ажно 121 222 рублі. І гэта акрамя штомесячнай заработнай платы дырэктара, інфармацыі пра якую няма. Але ж нягледзячы на такую адданасць галаватага рэжыму, у лістападзе 2024 года Александр Лукашенко звольніў яго і прызначыў новым дырэктарам экс-кіраўніка Белнафтахіма Андрэя Рыбакова. Рыбаков, дарэчы, адразу пасля прыходу на Беларускалій працягнуў сумныя традыцыі свайго папярэдніка і амаль адразу пачаў новую хвалю палітычных чыстак сярод работнікаў прадпрыемства, дабіваючы тых, каго пашкадавала мінулае кіраўніцтва. Прычыны звальнення Галаватага не называліся, але ж і ў апалу Лукашэнкі ён не трапіў. Па інфармацыі ўсё таго ж рабочага руху, Іван Галаваты цяпер прызначаны на пасаду першага намесніка дырэктара прадпрыемства пад назвай «Нетрынежын»,